Даследаванне ўласцівасцей тлушчаў. Даследуем уласцівасці тлушчаў на прыкладзе вадкага тлушчу, які мае расліннае паходжанне. Абсталяванне і рэактывы. Штатыў для прабірак, прабіркі, гумавы корак, алей, вада, раствор йоду. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін. У прабірку наліваем 1 кубічны сантыметр расліннага алею. І прыкладна 2 кубічныя сантыметры вады. Закрываем прабірку коркам і устрэсваем. У прабірку з алеем дабаўляем 2 кубічныя сантыметры раствору йоду. Закрываем прабірку коркам і устрэсваем. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі. Зрабіце вывад пра растваральнасць алею ў вадзе, параўнайце шчыльнасць вады і алею. Зрабіце вывад пра прысутнасць двайных сувязей у малекулах алею.